Зеленскі троліць Лукашэнку і вітае Ціханаўскую. Гукі выбухаў і стрэлаў у Магілёве, масавыя ператрусы ў Смілавічах. На Белсаце самая важная і цікавая падзея ўторка. З вами Олег Залеўскі, вітаю шчыра. І калі вам бяспечна, заклікаю паставіць лайк нашаму відэа, а мы пачынаем. Першыя за 4 гады паўнамаштабнай вайны перамовы Святланы Ціханаўскай і Владзіміра Зеленскага сам-насам. У Кіеве працягваецца афіцыйны візіт беларускай дэмакратычнай дэлегацыі. Сёння Ціханаўская выступіла на міжнародным форуме рэгіёнаў, сустрэлася з прэзідэнтам Украіны за зачыненымі дзвярыма і абмеркавала санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, лёс беларускіх добраахвотнікаў і праблемы легалізацыі беларусаў ва ўкраіне. На сувязі з Кіева наш калега Сергей Пеляса. Сергею, ці можна ўжо казаць пра нейкія практычныя вынікі сённяшніх сустрэчаў? Добрый вечер. Ну, пакуль што мы бачым практычны вынік галоўны, гэта надзвычайны тролінг, які мы ўбачылі ў выкананні прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага. Ён перад зале, у якой сядзелі сотні чыноўнікаў украінскіх замежных гасцёў з усёй Еўропы, пажартаваў з Лукашэнкі і усміхнуўся Святлана Ціханаўская, якая сядзела ў першым шэрагу побач з усім найвышэйшым кіраўніцтвам Украіны. Я думаю, што вось гэта кульмінацыя візіту Святланы Ціханаўскай, беларускай дэлегацыі, сведчыць пра тое, што, магчыма, гэта самы галоўны замежны візіт Ціханаўскай у яе кар'еры. Давайте нагадаем, паглядзім, як выглядала гэтая сцэна у выкананні Владзіміра Зеленскага, якая 2 разы выклікала авацыі ў зале. Упершыню ў такім нашым фармаце прадстаўнікі Беларусі. І нядаўна Лукашенко сказаў, што прэзідэнт Украіны і прэзідэнт Беларусі ўжо час ім сустрэцца. Цікава выйшла, сказаў Лукашенко, а прыехала Святлана Ціханаўская. Фактычна Владзімір Зеленскі назваў Святлану Ціханаўскую прэзідэнтам Беларусі, і Святлана Ціханаўская заняла у афіцыйным наратыве украінскім месца прэзідэнта Беларусі. Ну так гэта выглядае сёння ў Кіеве. Пасля выступу гэтага прэзідэнта Зеленскага адразу выступала Святлана Ціханаўская, і толькі потым усе астатнія госці. Адразу пасля гэтых выступаў Святлана Ціханаўская і Владзімір Зеленскі правялі закрытыя перамовы, якія доўжыліся 28 хвілінаў. Там абмеркавалі цэлы шэраг практычных пытанняў, бо гэтых пытанняў практычных тычылася твоё пытанне, Алесь. І я прапаную паслухаць са словаў самой Святланы Ціханаўскай, кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, пра што менавіта канкрэтна размаўляла яна з прэзідэнтам Украіны. Мы абмяркоўвалі гэтае пытанне, як наш удзел нашых ваяроў, нашы беларусы, якія данацяць па ўсяму свеце, нашы IT-спецыялісты, наша такая, мы называем, мясцовая ці людская розвідка ў Беларусі. І, канешне, я спадзяюся, што будуць пакрыху вырашацца праблемы беларусаў тут, в Украіне, з якімі сутыкаюцца штодзённа. Гэта і посведкі, і прэтэрмінаваныя пашпарты, і ёсць пэўныя праблемы і ў наших ваяроў, то бок трэба выйсці на новы ўзровень, каб гэтая праца стала сістэмнай. Гэта самы галоўны вынік. І вось гэтыя вынікі канкрэтныя, вырашэнне легалізацыйных праблемаў, праблемаў з пашпартамі, праблемаў фармальнасцяў, звязаных з добраахвотнікамі, гэтым мае заняцца інстытуцыйна, сістэмна цяпер украінская дзяржава. То бок мы бачым пачатак дачынення беларускага грамадства з украінскай дзяржавай, і вось такім таранам, так бы мовіць, і стала гэта размова Святланы Ціханаўскай з Владзімірам Зеленскім. Затым, пасля гэтай размовы, Святлана Ціханаўская наведала Кіева-Печорскую лаўру. Гэта месца галоўнае, так бы мовіць, месца для усходняга праваслаўя. Там знаходзіліся мощі нашай святой Ефрасіні Полацкай, і там жа пахаваны быў князь Кастусь Астрожскі, пераможца з Падворшы. Пасля гэтага адбылася вялікая цырымонія ўзнагароджання беларускіх добраахвотнікаў. Іх было там некалькі дзесяткаў, а таксама украінскіх і беларускіх актывістаў, журналістаў, літаратараў. Гэта працягвалася даволі доўга, выглядала вельмі ўрачыста. Мы гэта таксама паказвалі на
на Белсате. И что важно, учора и сёння у Светланы Тихановскай адбылося 2 закрытыя размовы з добраахвотнікамі. Гэта важна, таму што мы ведаем, што тут былі некаторыя праблемы, і спадзяюся, што вось гэты лёд будзе размарожаны, зламаны, і дачыненні паміж беларускімі ваярамі ва ўкраіне і Светланы Тихановскай палепшацца, а гэтаму можа дапамагчы сістэмная праца ўкраінскай дзяржавы, якая зменіць дыскрымінацыйны статус беларускіх добраахвотнікаў і прыраўняе іх да добраахвотнікаў з іншых дзяржаваў вольнага свету, хотя б палякаў ці амерыканцаў. Так, цяпер гэта, на жаль, не так, але гэта праблема мае быць вырашана. Алесь? Так, дзякую Сергею за такі падрабязны расповед. Хоць мы яшчэ сустрэнемся ў эфіры пазней, адразу пасля навін. Спадарства, не пераключайце. Гэта быў рэдактар Белсату Сергей Пеляса з Кіева пра другі дзень гістарычнага візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў. Да іншых тэмаў, пакуль афіцыйны Менск робіць выгляд, што візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў не існуе. Прапаганда ўжо загаварыла пра пагрозу для Беларусі ды агрэсіўныя планы ўкраіны і дэмакратычных сілаў. Чаму рэжым выбраў тактыку маўчання і што азначае цяперашняе збліжэнне Кіева з беларускай апазіцыяй, у матэрыяле Юліі Цяльпук. Святлана Ціханаўская афіцыйна наведвае Кіеў. Мінула 5 гадоў чакання і яшчэ 5 месяцаў пасля запрашэння з боку Зеленскага. Визит Тихановской в Киев, он давно назрел, перезрел. Но в связи с тем, что прошлый глава администрации на фамилию Ермак, он вел политику такую «не злите деда», очень много тормозилось всего, в том числе на уровне Министерства иностранных дел Украины. У апошнія паўгода Украіна пайшла на збліжэнне з беларускай апазіцыяй. Візіт каментавала расійская МЗС і тамтэйшыя СМІ, але беларускі рэжым і яго прапаганда абралі тактыку замоўчвання. Не стрымалася адно выданне «Гродзенская праўда» і прапагандыст Азаронак з падобнымі наратывамі. Маўляў, Ціханаўская хоча вайны для Беларусі і традыцыйна грошай на самаўтрыманне. Те ресурсы, которые идут на белорусскую оппозицию, они крайне маленькие. А там миллиарды долларов. Суразмоўцы не задаліся пытаннем, чаму ў Кіеве Святлана, якую запрасілі, а не Александр, які папрасіўся сам. Лукашенко цю суб'ектнасць. Александр Лукашенко суб'ектнасць ужо страціў, а Ціханаўская цяпер знаходзіцца ў працэсе яе набыцця. Гэта не значыць, што пасля аднаго візіту ў Кіеў Святлана стане зоркай еўрапейскай палітыкі. Але, мяркую, украінцы ацэняць яе візіт цяпер на фоне пагрозаў з боку Расіі, якая наносіць удары па Кіеве. Афіцыйныя перамовы ва ўкраінскай сталіцы праходзяць пасля таго, як Зеленскі перасцярог Лукашэнку ад далучэння да вайны на баку Расіі і нават прыгразіў прэвентыўным ударам. Крок насустрач Кіеву ў гэты момант вялікая адказнасць для кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Для неї це теж випробування, адже вона вперше... Для яе гэта таксама выпрабаванне, бо яна ўпершыню з таго часу, як стала публічнай палітычнай фігурай, афіцыйна наведвае краіну, якая ваюе. Тое, што яна кажа, трапляе ў галоўныя навіны. Гэта сур'ёзны аванс. Беларускія дэмакратычныя сілы з афіцыйным Кіевам маюць багата назапашаных пытанняў. Напрыклад, дапамога беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне, якія паведамляюць аб праблемах з прызнаннем статусу удзельніка баявых дзеянняў. В Украине много доброохотников с разных стран. Но у белорусов есть проблема в том, что у них их родная страна их считает за злочинцев. И проблемы с паспортами, и проблема белорусов в том, что Беларусь, Лукашенко, современное белорусское государство, она есть агрессором для нас. Беларусам таксама складана атрымаць ці падоўжыць від на жыхарства, ці то міжнародную абарону ва ўкраіне. Магчыма, што новая палітыка Кіеву дапаможа беларусам вырвацца з гэтай шэрай зоны. Юлія Цяльпук, Белсат. Амаль 2900 беларусаў ваявалі ці ваююць супраць Украіны на баку Расіі. З іх 440 ужо загінулі. Гэткія лічбы падчас візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў агучыў украінскі бок. На гэтым фоне ў беларускіх пабліках усё часцей з'яўляюцца абвесткі з прапановамі падпісаць кантракт з расійскім войскам. Што насамрэч чакае тых, хто пагодзіцца на такую працу, высвятляла Аліна Скрабунова.
Ад 35 тысяч долараў у эквіваленце ў якасці аднаразовай выплаты і пасля яшчэ па 3 тысячы штомесяц. Столькі абяцаюць беларусам, якія пагодзяцца ваяваць за Расею супраць Украіны. Апроч грошай і анулявання судзімасцяў, расійскія рэкрутары заманваюць у войска, абяцаючы скампенсаваць дарогу з любога гораду, а таксама пражывання, харчавання і выбар спецыяльнасці. Часам служба ў расійскім войску хаваецца за іншымі шыльдамі. Знакомый белорус один предложил второму быструю работу, потому что у них еще выплачиваются бонусы, вознаграждения. Ну, типа, приведи друга, получи 50 тысяч русских рублей. Так вот, пригласил в Воронеж своего друга работать на экскаваторе, тот поехал, подписал контракт, договор. А выяснилось, что это контракт, но уже было поздно. Рэальнасць для беларускіх наймітаў на расійскім фронце выглядае не зусім так, як у рэкламных аб'явах. Большасць гэтых кандидатаў яны не дажываюць нават да першого свайго заробку, тому што яны гінуць в першым жа штурме. Гэта статыстыка тычыцца 80% всіх новых рэкрутаў. Пра беларусаў, якім удалося выжыць, роднае грамадства найчасцей даведваюцца з відэа, якое ЗСУ записывае з палоннымі. Попал в плен. Прошу оказать мне содействие, помочь вернуться домой. Гэткі зварот да Александра Лукашэнкі з украінскага палону запісаў жыхар Ваўкавыску Іван Аненкаў. Ён пайшоў воевать у обмен на вызваленне з расійскай турмы. Оксана, привет, это я. Сейчас я нахожусь в Москве. Воинская часть. А гэта жыхар Лёзны Яўген Сіманенкаў. Яго вызвалілі з украінскага палону ў межах абмену. Сіманенкаў заяўляе, што ў войска трапіў праз падман. Але дадому вярнуцца не можа, бо яго зноўку забіраюць у зону военных дзеянняў. У выпадку адмовы беларусу пагражае расійская турма, а на перадавой украінскія дроны і артылерыя. Два варианта развития событий. Первый вариант, я уже озвучил, это сбежать. Второй вариант, можно написать мне, дать определенную информацию. Я сделаю так, что конкретный этот человек не будет убит, он поработает на меня и попадет на нашу сторону. Паводле беларускага крымінальнага кодексу найміцтва караецца зняволеннем ад 3 до 7 гадоў. Праўда, пакаранне працуе не для ўсіх. Улады не пераследуюць тых, хто воюе на баку Расіі. Режим сам про свои спецслужбы сприяет тому, как все больше и больше белорусов вербовалось на службу в российское войско. Но тут есть певная выгода для режима, потому что з тих виживших яны збираюць інфармацію, яны маюць певний досвід сучасної війни і, безумовно, маюць самую оперативную информацию, что отбывается на самой справе на фронте. Затое пераследуюць беларусаў, якія ваююць на баку Украіны. Полк беларускіх добраахвотнікаў імя Кастуся Каліноўскага прызнаны ў Беларусі экстрэмісцкім фармаваннем і тэрарыстычнай арганізацыяй. Сотні ВРО аб'яўленыя ў міжнародны вышук. Гэтак экс-байцу палка Каліноўскага Васілю Верамейчыку, якога спецслужбы экстрадавалі ў Беларусь з В'етнаму, прысудзілі 13 гадоў пазбаўлення волі. Аліна Скрыбунова, Белсат. Тым часам у Смілавічах у Беларусі супрацоўнікі КДБ прыйшлі з ператрусамі да сваякоў беларусаў замежжа. У адным выпадку сілавікі цікавіліся мужчынам, які з'ехаў з краіны і нібыта вядзе актыўную дзейнасць за мяжою. У другім заявілі пра крымінальную справу супраць жанчыны за ўдзел у святкаванні Дня волі, таксама не на тэрыторыі Беларусі. Пра аналагічную сітуацыю апавёў у фэйсбуку палітыкі былы палітвязень Павел Северынец. За арганізаванне сёлетняга Дня волі ў замежжы супраць северынца таксама завялі крымінальную справу і ўчынілі ператрус у ягонай віцебскай кватэры. Агулам праваабаронцы цэнтру «Вясна» гавораць пра больш як 30 ператрусаў у сваякоў беларусаў замежжа. Прынамсі, частка з гэтых дзеянняў звязаная з удзелам у святкаваннях 25 сакавіка у Варшаве, Вільні, Беластоку і ў ЗША. Цікава, што на гэта Трамп. Дмітрий Лукашенко тым часам трапіў пад экстрэмісцкі артыкул. Гаворка не пра супадзенне імя і прозвішча. Выявілася, што сярэдні сын Александра Лукашэнкі падпісаны на забароненыя ў Беларусі медыі. Ягоны таемны інстаграм-аккаунт знайшлі журналісты бюро. У падпісках сям'я, хакейнае атачэнне, прагнозы астролагаў і парады псіхолагаў.
Сярод медыяў аккаунт «Беларусь новости», які ў Беларусі прызналі экстрэмісцкай інфармацыйнай прадукцыяй. Паводле беларускіх законаў за такую падпіску можна атрымаць як мінімум адміністратыўнае пакаранне. Простых беларусаў за такое звычайна кідаюць у ізалятары, а за лайкі ў інтэрнэце шмат асобаў былі пазбаўленыя волі нават на некалькі гадоў. Дмітрий Лукашенко пакуль на свабодзе. Беларускія сілавікі зноў рыхтуюцца да магчымых масавых пратэстаў. У Магілёве МУС праводзіць маштабныя вучэнні для дзеянняў у асаблівых варунках. Як паказалі папярэднія трэнаванні, гаворка найперш пра разгон дэманстрацыяў і затрыманні. Частка вуліцаў у горадзе перакрытая. Месяц таму аналагічныя трэнаванні прашлі ў Віцебску. Тады, апроч супрацьдзеяння групам дэманстрантаў, адпрацоўвалі затрыманне журналістаў. За вучэннямі назіралі асабіста кіраўнік МУС Іван Кубракоў і ягоны намеснік Мікалай Карпянкоў. Главное, чтобы вы все были готовы к тем действиям, которые происходили сегодня. Вы молодые, 20-й год не застали, было все. Были провокации, было воздействие на семьи и так далее. У Беларусі рэзка паменела працаўнікоў. Са звестак Белстату колькасць занятых у эканоміцы усяго за месяц скарацілася амаль на 9 тысячаў. Гэта першае вялікае падзенне за апошні год. У пэўныя месяцы фіксавалі нават прырост. Найбольшыя ж страты рынак працы Беларусі атрымаў пасля 2020-го. Калі параўнаць з лічбамі наступстваў пандэміі, ковіду і ад'езду беларусаў за мяжу праз рэпрэсіі, колькасць занятых у эканоміцы зменшылася на 143 тысячы. Амаль столькі цяпер бракуе наймальнікам, паводле банку вакансіяў. Развязаць праблему ўлады спрабуюць у тым ліку за кошт мігрантаў. Напярэдадні Лукашенко падпісаў адмысловы закон аб ратыфікацыі мемарандуму з Пакістанам, скіраванага на адпраўку ў Беларусь пакістанскіх працаўнікоў ды іхніх сем'яў. Улады Беларусі робяць стаўку на Wildberries, як на замену страчанаму заходняму рынку. Але разам з ростам продажаў праз расійскі маркетплейс расце і залежнасць беларускіх вытворцаў ад гэтай платформы. Кіраўніца Wildberries Тацяна Кім падчас візіту ў Менск абмеркавала з чыноўнікамі будаўніцтва вялікага лагістычнага хабу і прасоўвання беларускіх тавараў. Дапаможа гэта айчынным брэндам ці канчаткова аддасць рынак пад кантроль расійскага гіганта? Падрабязнасці ў Насты Печаньковай. Каля 80% беларусаў набываюць тавары на маркетплейсе Wildberries. У краіне працуюць больш за 3000 пунктаў выдачы замоваў. Карыстальнікі адзначаюць прыемны інтэрфейс платформы, вялікі выбар тавараў і частыя распродажы. Яшчэ каля 22 тысяч асобаў займаюцца продажам на маркетплейсе. Пасля санкцыю праблемаў з гандлем у Еўропу Wildberries як пляцоўкай для экспарту беларускай прадукцыі зацікавіліся і ўлады. Менавіта гэтаму пытанню быў прысвечаны працоўны визит у Беларусь кіраўніцы маркетплейсу Татьяны Ким. Каждая страна для нас это не еще одна страна нашего присутствия, это наша страна. Мы всегда стараемся становиться своими. Российская бизнес-леди разом с белорусской делегацией на чале с премьером Александром Турчыным наведали индустрийный парк «Вялікі камень», дзе неўзабаве запусцяць новы вялікі лагістычны хаб кампании. Паводле чыноўнікаў тое паскорыць дастаўку тавараў да пакупнікоў 55 до 10 гадзінаў, а таксама нібыта пашырыць прысутнасць беларускіх тавараў на маркетплейсе. Значна больше сегодня рызыкаў у тым, што маркетплейсы, у першую чаргу расійскія, захопяць буйныя часткі. Яны сёння з'яўляюцца амаль манапалістамі на беларускам рынку. І гэтая тэма, якая павінна быць у Марга на першым месцы, як беларускія крамы, беларускія онлайн-крамы павінны жыць побач з такімі гігантамі. Мэту павелічэння экспарту беларускай прадукцыі на расійскі рынок пераследуе і запуск праграмы «Платформа росту», з дапамогай якой 78 локальных брендаў атрымаюць лепшыя умовы працы на маркетплейсе. У тым ліку выхад на экспорт ва ўсе краіны, дзе прысутнічае Wildberries. Гэта добрая магчымасць, але, канешне, няма сёння беларускай прадукцыі ў такім спажывецкім сегменце, якая была бы адразу канкурэнтаздольная. Гэта вялікія намаганні і ў маркетынгу, і ў якасці прадукцыі. Таму гэта буйная складаная праца, і яна, канешне, значна больш залежыць ад саміх беларускіх вытворцаў, чым ад Wildberries.
Цяпер на платформе працуе спецыяльны раздзел «Зроблена ў Беларусі». Там касметыка, адзенне, прадукты, бялізна, тавары для дому і дзіцячыя тавары. Такіх брэндаў, як Марк Фармель, Конте, Мелавіца, Люкс Візаж, Беліта Вітекс, Камунарка і Спартак. Галоўны ж канкурэнт беларускім вытворцам і не толькі ім па-ранейшаму кітайскія тавары, якія хаця часта і саступаюць у якасці, аднак выйграюць у цане, што нярэдка ёсць галоўным крытэрыем для пакупнікоў. Наста Печенькова, Белсат. Гэта канцлагер. Так наведзенца папулярнага комплексу «Дукорскі маёнтак» назвала мясцовы заасад пасля ўбачанага там стану жывёлінаў. Відэа з хворымі і параненымі гадаванцамі выклікала хвалю абурэння ў соцсетках, пасля чаго ў комплекс выехалі ветэрынары і правяральнікі. Свое відэа Тацяна, якая прыехала ў Дукорскі маёнтак на экскурсію, падпісала красамоўна. Гэта канцлагер. Посмотрите, в каком состоянии як. У него мясо гниет прямо на самом животном, мухи ползают. Адміністрацыя комплексу паабяцала даць падрабязны відэаадказ, але на момант рыхтавання матэрыялу яго не з'явілася. Пад выглядам неабыякавых грамадзянаў Белсат датэлефанаваўся ў Дукорскі маёнтак. У нас приезжали врачи, все эти самые областные ветеринары, все разобрались. Там как бы у этого самого, у яка у него это, с рождения язва, она неизлечимая. Все благо, хорошо, что он до сих пор дожил. А у этой самой, у косули поломана нога, ее на утилизацию. Здесь у нас главврач Минской области, ветеринарный врач, а не он пишет акт. Или забирать куда-то его на операцию и предоставить условия. Шейка бедра какая-то поломана. Паводле адміністрацыі комплексу ўсе жывёліны утрымліваюцца ў належных варунках. Паводле камісіі сітуацыя не канцлагер, але ёсць пытанні. Да прыкладу, варта пастрыгчы тых гадаванцаў, якія цяпер льняюць, а таксама мінімізаваць траўматызм жыхароў заасаду. Валер Руселік, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага каналу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую для гаспадарства падрыхтавала Юлія Лабанова. Вітаю. Чым будучая свабодная Беларусь можа дапамагчы ўкраіне, пра якую супрацу ўжо цяпер дамовілася Святлана Тихановская з Уладзімірам Зеленскім. Падрабязнасці і аналіз падзей праз імгнення ў студыі Белсат вас чакаюць каментары палітыка Паўла Латушкі і палітолага Рыгора Ніжнікава. Запрашаю. Так, ну і включення з Києва Сергія Пеляси. Жывы эфір на Белсаце. Яшчэ раз вітаем спадарства Лізалевскі, Юлія Лабанова і абмяркоўваем самыя важныя падзеі гэтага дня. Натуральна, таксама карыстаючыся вашым меркаваннем, яго можна выказаць прынамсі па сродкам чата нашай трансляцыі. Ну і удзелу ў апытанцы, яна ананімная, таму бяспечная. Сёння мы звяртаемся да адной з навінаў. Нашыя калегі адкапалі з бюро медыа пра тое, што Дмітрий Лукашенко, аказваецца, падпісаны на экстрэмісцкую медыа, ну і мы пытаемся, якім чынам яго пакараюць ці не пакараюць. Такі варыянт адказу таксама ёсць, пакуль што самы папулярны. Дзіўна чаму. Господарства, абавязкова чакаем усе ваши галасаванні і агучым вынікі. А пакуль да галоўнай тэмы, беларуская дэлегацыя на чале са Святланай Тихановскай сустрэлася ў Киеве з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зеленскім. Перамовы прайшлі ў межах саміту гарадоў і рэгіёнаў Украіны. Не абышлося і без палітычнага тролінгу. Зеленскі з іроніяй згадаў нядаўную заяву Александра Лукашенки. І нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Цікаво вийшло. Сказав Лукашенко, а приїхала Світлана Тихановська. Радий вас бачити, Світлана.
Паводле Святланы Ціханаўскай, сустрэча з прэзідэнтам Украіны працягвалася каля гадзіны. Бакі абмеркавалі пытанне супрацы з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, узмацнення санкцыйнага ціску на Менск, а таксама праблемы легалізацыі беларусаў ва ўкраіне. Асобна гаварылі пра беларускіх добраахвотнікаў, якія ваююць на баку Украіны. Вынікам перамоваў павінна стаць стварэнне спецыяльнай міжведамаснай групы аб Беларусі. У яе ўвойдуць прадстаўнікі розных украінскіх ведомстваў. Таксама Святлана Ціханаўская азначыла, што для Кіева Лукашенка застаецца саўдзельнікам расійскай агрэсіі супраць Украіны. Ну і таксама ў Кіеве Святлана Ціханаўская сустрэлася з беларускімі добраахвотнікамі. Шэраг нашых суайчыннікаў, якія абараняюць Украіну, атрымалі ўзнагароды аб'яднанага пераходнага кабінету, але больш ведае наш корэспандэнт і намеснік кіраўніцы Белсату Сергей Пелеса, які на сувязі са студыяй. Вітаем цябе, Сергею. Добрый вечер. Вынікі гэтага гістарычнага візіту пераломнага ў дачыненнях беларусаў з украінцамі мы падвядзем разам з намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павлам Латушкам. Спадар Павел, што такога здарылася, што Украіна так радыкальна памяняла сваё стаўленне да беларускіх дэмакратычных сіл, да Святланы Ціханаўскай, заўважыла, і сёння Зеленскі так сардэчна вітаў яе на саміце? Сапраўды, гэта гістарычныя 2 дні. Візіт Святланы Ціханаўскай, прадстаўнікоў кабінета і дэмакратычных сілаў у Кіеў і прыём на самым вышэйшым палітычным узроўні. Але гэта не пратакольная з'ява, гэта сапраўды вельмі моцны палітычны сігнал рэжыму Лукашэнкі, што прэзідэнт Украіны, улады Украіны прызнаюць Ціханаўскую, яны не прызнаюць Лукашэнка ў якасці прэзідэнта, яны бачаць партнёрам дэмакратычнай сілы Беларусі і адначасова вераць у дэмакратычныя перамены ў нашай краіны. Што здарылася? Ну, я думаю, што мы разумеем, што ідзе вайна, і Украіна заўсёды засцерагалася таго, што можа адбыцца напад з тэрыторыі Беларусі і спрабавала, магчыма, дамовіцца з Лукашэнкам, чтобы ён чарговы раз не прадставіў тэрыторыю Беларусі для агрэсіі, як гэта было ў 2022 годзе. Але Украіна, па-першае, зразумела, што Лукашэнку верыць нельга. Ён працягвае дапамагаць агрэсару ў розных сферах, і паветраная прастора, дроны, якія ляцяць, забеспячэнне, каб яны пралеталі. Гэта вытворчасць узбраенняў, якія перадаюцца расійскай арміі. Гэта правакацыі на мяжы, якія адбываюцца. Гэта адбылося таксама і выкраданне украінскіх дзяцей, дэпартацыя украінскіх дзяцей. Украіна стала больш моцнай. Украіна сёння становіцца лідарам у Еўропе, і яна бачыць вайсковую сілу. Вось учора міністр замежных спраў Сібіга сказаў, у нас 1 мільён чалавек армія. Гэта самая моцная армія ў Еўропе. І па што далей дамаўляцца з Лукашэнкам? Ці ввогуле яго варта баяцца? Не. І Украіна выбірае дэмакратыю, бо яна сама будуе дэмакратыю. Разумее, як гэта цяжка. Украіна выбірае тое, каб Беларусь была незалежная, бо яна вядзе барацьбу за незалежнасць, ведае, як гэта цяжка. Але яна разумее, што толькі дэмакратычная, незалежная Беларусь не будзе пагрозай нацыянальным інтарэсам Украіны. Беларуская паветраная тэрыторыя, прастора паветраная дагэтуль выкарыстоўваецца Расіяй для удараў па Украіне. Вось апошні жудасны удар 24 траўня, самы вялікі за ўсю, самы маштабны за ўсю гэту поўнамаштабную вайну, ён таксама адбыўся з выкарыстаннем паветранай прасторы. Так? Вы займаецеся прафесійна зборам доказаў злачынстваў рэжыму Лукашэнкі, соўдзелу ў злачынствах агрэсіі супраць Украіны. Як вось абмеркаванне гэтага трэку і перспектыва прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі і ягоных чыноўнікаў разам з расійскімі чыноўнікамі выглядала сёння і ўчора ў Кіеве? Гэта была галоўная тэма перамоваў, адна з галоўных тэмаў, і з міністрам замежных спраў Украіны, і сёння з прэзідэнтам Украіны. Мы прадставілі 3 накірункі адказнасці Лукашэнкі. Першае – гэта стварэнне спецыяльнага трыбунала адказнасці за агрэсію. І тут мы ведаем уже абсалютна афіцыйную пазіцыю Украіны з улікам тых зменаў, якія ўдалося ўнесці ў дакументы аб стварэнні спецыяльнага трыбунала. Па-першае, Лукашенко не будзе мець імунітэту, можа праводзіцца расследаванне і рыхтавацца абвінавачваючае заключэнне. І па-другое, Украіна лічыць, а можа это самае галоўнае, што сярод тых, хто павінен быць пакараны за акт агрэсіі, апрача расійскіх высокіх службоўцаў, павінен знаходзіцца Лукашенко. Таксама украінскія дзеці. Мы вярнуліся да гэтай тэмы, ведаеце, што мы перадалі шмат
шмат доказаў вывозу украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый у Беларусь, дзяцей-сірот, якіх пазней таксама перавозіў у Расійскую Федэрацыю. І тут Украіна дасць даручэнне свайму паслу у Нідерландах, які являецца прадстаўніком пры міжнародным крымінальным судзе, лабаваць неабходнасць уключэння больш актыўна ў расследаванне менавіта беларускай сітуацыі з украінскімі дзецьмі і лабаваць, каб ордэр на арышт быў выдадзены таксама Лукашэнку. Трэці накірунак, гэта ўжо тычылася нас, беларусаў. Я прасіў прэзідэнта Украіны, каб яны, як новы член міжнароднага крымінальнага суда, падтрымалі расследаванне ў справе злачынству супраць беларускага народа, злачынству супраць чалавечнасці, бо яно ж факты, які мы збіралі, звязаны з дэпартацыяй. І якраз з 2020 года десяткі тысяч беларусаў вымушана уезжалі, уцякалі пад рызыкай затрымання, арэштаў, рэпрэсій ва Украіну. Так што тут Украіна магла таксама даць такі прыклад для еўрапейскіх краін. Вось гэты візіт, мне здаецца, вось у гэты момант вельмі важны, бо і Украіна дае таксама сігнал еўрапейскім партнёрам. Сёння былі паслы ўсіх еўрапейскіх краінаў, G7. Яны пабачылі, што Украіна як лідар стаіць на баку дэмакратычнай Беларусі. Гэта таксама для нас аргумент лабаваць і ў Брусэлі, і ў еўрапейскіх сталіцах. Так, я ведаю, што падчас гэтага візіту адбылося два закрытыя спатканні і размовы Святланы Ціханаўскай і прадстаўнікоў беларускай дэлегацыі з беларускімі добраахвотнікамі, ваярамі, якія абараняюць Украіну. Чаму гэтыя спатканні былі закрытыя менавіта? І ці ёсць нейкія справы, тэмы, які можна было б прыадхіліць, і ввогуле, як выглядала атмасфера на гэтых спатканнях? Ну, вось толькі што, вось мы стаім каля будынку, дзе будзе знаходзіцца місія дэмакратычнай Беларусі. Дарэчы, тут прысутнічалі падчас адкрыцця афіцыйныя прадстаўнікі МЗС Украіны, так што вось адкрываецца пасольства Беларусі ў Украіне. І была сустрэча з добраахвотнікамі, у меня ўжо другая нават, і Святлана Ціханаўская сустракалася. Чаму? Ну, па-першае, бяспека гэтых людзей. Это важна. Другое, ёсць таксама вельмі далікатныя пытанні, якія не можна выносіць у паблік. Але прэзідэнту Украины мы обозначили проблему, связанную с легализацией, вырашением социальных проблем тех белорусов, которые воевали и протягивают воевать на боку Украины. И президент сказал однозначно, гэтые пытания повинны быть вырашены. Да, есть проблема, что Беларусь у законодательстве Украины воспринимается как краина-агрессор, ну это факт. Прабачце, это не наша вина, вина Лукашенко. Але тут ён сказал, мы павінны быць на баку тых, хто змагаецца за свабоду Украіны. Дарэчы, таксама была сустрэча з коордынацыйным штабам, які займаецца абменам палоннымі. Яны нас паінфармавалі, што на тэрыторыі Беларусі 6 лагероў, дзе знаходзяцца украінскія палонныя. Вось беларусы пра гэта ведалі? Я думаю, што не. І што рэкрутавалася ў расійскую армію 2800 74 грамадзяніна Беларусі. 444 загінулі. Гэта пушачнае мяса, як яны сказалі. Іх кідаюць адразу на мясныя штурмы. Прабачце, я ведаю, што вы сёння размаўлялі, была размова, ваша размова, Святланы Ціханаўскай, і ваша была размова з адным з беларусаў. З трыма беларусамі, якія ваявалі за Расію, але трапілі ва ўкраінскі палон. Як выглядала гэта размова? Гэта нейкая сенсацыя проста. Вы фізічна размаўляеце гэта па інтэрнэце, як гэта выглядала? Гэта была праз Zoom сувязь, і у нас было право задать им пытанне. Это прапанаваў украінскі бок, и это, я скажу, такая была цікавая, даволі эмацыйная размова. Мы пыталіся, па што? Чаму? Вы, грамадзяне Беларусі, што нам зрабіла Украіна, украінцы? Чаму вы рэкрутаваліся ў гэтую расійскую армію і пайшлі забіваць украінцаў? Па-першае, адзін асуджаны былой, адзін сказаў, я пайшоў у военкомат, і сказаў, я пайду падпісваць военны контракт у Расійскую Федэрацыю. Он пайшоў у беларускі военкомат. Уяўляеце? Куды Хрэнін глядзіць? Я хочу запытацца ў міністра абароны. Куды глядзіць Муравейка? Фактычна, Міністэрства абароны Беларусі спрыяе таму, каб грамадзяне Беларусі рэкрутаваліся і ішлі ваяваць супраць Украіны. А ведаеце, якая матывацыя? Грошы. І ўсе яны з Гомельскай вобласці. Сказалі, няма грошай. Это дзе хвалёныя заробкі, які нам распавядае Лукашенко, што беларусы гатовы ісці, здзяйсняць злачынствы супраць суседняга краіны. І яшчэ фактычна могуць быць у кожны момент забітымі. Вялікі дзякуй, спадар Павел. Сябры, я нагадаю, што са мною размаўляў вынікі двухдзённага візіту, падсумоўваў я разам з намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павлам Антушкам. Як мы бачым, праца фактычна толькі пачынаецца, і перад намі вырашэнне шэрагу праблемаў, у тым ліку вельмі практычных, якія тычацца ў тым ліку беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Калегі? Дякую, Сергей. Нагадаю, Сергей Пелеса, намеснік кіраўніцы Белсату, знаходзіцца ў Кіеве і сочыць за гістарычным візітам Святланы Ціханаўскай і ейнай каманды ва ўкраіну. Ну, а меркаванне наконт праблематыкі перабывання ва ўкраіне беларусаў і беларускіх добраахвотнікаў нашаму каналу выказаў украінскі палітолог Максім Плэшко.
в Украине много доброходников с разных стран. Но у белорусов есть проблема в том, что у них их родная страна их считает за злочинцев. И проблемы с паспортами, и проблема белорусов в том, что Беларусь, Лукашенко, современное белорусское государство, она есть агрессором для нас. Есть здесь с белорусами сложности. Есть и на институциональном уровне началась коммуникация, и на самом высшем уровне, как говорят по-белорусски, на высшем уровне уже есть благословение, решение, что надо это все продвигать. Поэтому я думаю, что дальше это вопрос времени и профессиональных компетенций обеих сторон. Здесь и украинская сторона должна, и белорусская тоже должна профессионально работать. Все. Эти все вопросы постепенно должны быть урегулированы и сняты. Ну, а до нашага эфіру далучыўся Рыгор Ніжнікаў, палітолог з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў, з якім абмяркуем тэму візіта Святланы Ціхановскай в Украіну. Вітаем вас. Вечер добрый. Не чуем вас, спадар Рыгор. Давайте еще раз скажите нам что-нибудь. Так, гук включите, например. Добрый вечер. Пробачьте, вось бачите, бывает такое, так. Але цудоўна, што ўсё ж такі ўдалося наладзіць сувязь. Ва ўкраіне Святлану Ціхановскую сустрэлі, як мы бачылі, на найвышэйшым узроўні. Таксама было заяўлена пра стварэнне спецыяльнай міжведамственнай групы па Беларусі. І пра што, на вашу думку, сведчыць гэтая новая лінія Кіева ў дачыненнях Киева і дэмакратычнай Беларусі? Па-першае, гэта добрая навіна, і я б сказаў, добра, што зараз, трэба было гэта пачынаць яшчэ некалькі год таму. Што значыць, гэта той, што Украіна добра разумее, што беларускае пытанне для іх вельмі важлівае, і не трэба проста палагацца на іншых. Таму Беларусь будзе ў цэнтры, я б не казаў, што ў цэнтры, але на вялікім рахунку ў Киеве, і не будзе больш гаспадар Лукашенко са сваім умкай перакінуты на плечы іншых гульцоў. Вы самі адзначылі, што трэба было раней навязваць гэтыя дачыненні, а што паспрыяла развароту Киева да дэмакратычных сілаў? Некаторыя эксперты звязваюць, напрыклад, з адстаўкай Андрэя Ермака з пасады кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны. Ці гэта магло быць фактарам, ці вырашальным фактарам? Што яшчэ магло паўплываць на гэты разварот цяпер? Гэта было фактарам, но, разумееце, зараз на Андрэя Ермака, на Андрэя Барысовича ўсё павесілі в Украіне, ўсё, што недзе не працавала, ці недзе быў недагляд, то гэта ўжо зараз правіна Ермака, што, дарэчы, канешне, мае рацыю. Я думаю, Украіна добра зразумела, што ці пабачыла, што неяк беларускае пытанне ідзе не ў той бок. То бок, калі раней першыя гады палітыка Еўропы, Захада была монолітна. Яна, в прынцыпе, адстаивала украінскія інтарэсы ў адносінах да Лукашэнкі, то зараз мы бачым, што гэтая палітыка пачала вільгаць, і ўсе тыя дыскусіі, якія вядуцца вакол Лукашэнкі, у тым ліку амерыканскімі партнерамі, яны не на карысць Украіны, ды і не на карысць беларускага грамадства. Таму Украіне трэба было і ўключыцца ў гэты працэс, каб паказаць, што палітыка Захада, палітыка Еўропы павінна заставацца той жа. І вось у гэтай палітыцы, новай палітыцы Киева, датычна беларускага пытання, якую канкрэтна ролю Киев бачыць у дэмакратычных сілах Беларусі? Я бы сказаў так. Я не бачу вялікай зараз інструментальнай вагі для беларускай дэмсілаў, для Киева. Канешне, галоўнае гэта сімвалічны капітал. То бок, вось галоўная навіна, конечно, тое для ўсіх, хто назірае за гэтай палітыкай Киева, у тым, што прымаючы Ціхановскую, Киев робіць адпаведна розніцу паміж рэжымам Лукашенка і беларусамі. І гэта вялікая справа, і гэта, дарэчы, можа адыграць вялікую ролю пасля заканчэння вайны. Таму вось менавіта праз Ціхановскую
Киев будзе працягваць, я думаю, гэта галоўнае вось гэта раздзяленне грамадства і Лукашэнкі, таксама ў нейкім сэнсе Беларусі і Расіі. І вось гэта сімвалічная роля будзе і далей граць вялікую ролю ў стасунках з офісам Ціханаўскай. А як гэтая сустрэча можа паўплываць на дачыненне Кіева з афіцыйным Менскам? Больш мяне тут інтарэсуе, як можа адрэагаваць Лукашенко, пакуль мы бачым, што афіцыйны Менск маўчыць, і дзяржаўныя медыі маўчаць, толькі вось некалькі выпадаў была Заронка і Пратасевіча. Ну, яны ніяк не могуць адрэагаваць, а што яны могуць зрабіць? Разумееце, там вось можа Лукашенко спытаць, а колькі там у Ціханаўскай дывізіі, ну так і да Лукашэнкі такое пытанне можна задаць. А вось сімвалічнага капітала і нават і адпаведна легітымнасці на Западу у Ціханаўскай насмат больш, чым у Лукашэнкі. Таму Лукашенко зараз кусае локці, і гэта для яго вялікая параза. Я думаю, ён на гэта бачыць, на гэта глядзіць менавіта ў гэтым бок, праз гэты бок. А як ён адкажа? Ён адкажа праз сваю звычайную такую мстительнасць і лютасць. Я думаю, будуць рэпрэсіі ў Беларусі, на жаль. То бок мы пабачым тое, што ён можа зрабіць, гэта паказаць, што хто тут, як кажуць, у Беларусі хазяін. І, на жаль, гэта пакуль адзіны варыянт, які, я думаю, ён можа, акрамя нейкіх там выпадаў рытарычных супраць Кіева, адзіны варыянт, які ён можа разглядаць. Кусае локці не толькі Лукашенко, але і МЗС, думаю, таксама. Ну і калі казаць пра рэакцыі Беларусі, я все-таки пабачыў гэтыя рэакцыі. Ну, па-першае, той же самы МЗС, неўзабаве будзе ў нас сам міністр Максім Ражанкоў, але адзін з ягоных, бадай, што секрэты это намеснікаў, толькі што вось таксама пачаў актыўна вяшчаць пра тое, што беларускі МЗС актыўна камунікуюць з Захадам і актыўна вядуць перамовы, проста не публічна. І вось і прыкладам гэтага прывёў званок Макрона да Лукашэнкі у мінулую нядзелю. То бок фактычна такім чынам ці магчыма, што вось гэты візіт Ціханаўскай, рост ціханаўскай суб'ектнасці, так, легітымнасці, ён можа таксама і так падштурхнуць Менск да больш актыўнага таго размарозкі з Еўропай, каб хаця бы вось на том полі так пераняць таксама ініцыятыву. Як вы ацэньваеце? Разморозка з Еўропай немагчыма. Разумееце, то бок, канешне, яны могуць там нешта расказваць. Да, там палкоўніку ніхто не піша, но вось хоць Макрон пазваніў, ужо дасягнення. З Еўропай ніяк, вось яны будуць, это называецца очковтирательства, нічога акрамя гэтага Мінск зараз не займаецца. Яны бы хацелі, но на Захадзе, то есть у Еўропе ніхто не пойдзе. Я б нават казаў, вось гэта амерыканскі трэк, ну там таксама няма дасягнення. То бок усе гэтыя спробы на Захадзе неяк разваліць заходнюю палітыку ціску на Лукашенка, яна правальваецца, і гэта адпаведна даволі, я б сказал, рацыянальны вынік. То бок, опять же, тут Лукашенко ў глухім куце, і некуды ему дзівацца. Калі мы згадалі рэакцыі МЗС, то нядаўнюю размову Александра Лукашэнкі і Эммануэля Макрона пракаментаваў кіраўнік беларускага вонкава-палітычнага ведомства Максім Ражанкоў. Паводле яго, ўсё больш заходніх лідараў звяртаюцца да афіцыйнага Менска ў пошуку шляхоў да стабільнасці і мірнага ўрэгулявання ў рэгіёне. Давайте послухаем. Тренд этот уже давно мы его видим, что президента рассматривают как человека, который очень хорошо разбирается в текущей обстановке и своим личным участием может помочь в реализации целей обеспечения стабильности, безопасности и мира, по крайней мере, в нашем регионе, так это точно. Вот. И со временем все больше и больше это понимание растет различных участников этого процесса, поэтому к президенту обращаются. Ну и наш президент, я, насколько знаю, вот, он, конечно же, готов все, что у него есть, все возможные ресурсы, свое понимание вложить в дело достижения мира вот здесь, в этом конфликте. Вот такие разговоры откровенные помогают нашим партнерам на Западе лучше понять ситуацию, в которой мы находимся, и, наверное, больше проникнуться идеей, что альтернативы вот наступлению мира нет никакой.
Так, але разам з тым, вось кажа Максім Ражанкоў пра мір і гэтак далей, але была таксама і рэакцыя ад беларускіх Мінабароны, сілавікоў, так, ну, войска, скажем так. Спадар Вальфович, адзін з высокіх ваенных чыноўнікаў Беларусі, заявіў сёння пра тое, што нібыта толькі за апошні тыдзень яны зафіксавалі ў Беларусі 116 дронаў, падкрэсліў, што гэта украінскія дроны у сваім выказванні і таксама падкрэсліў, намікнуў у сваім выказванні, што у некаторых выпадках гэта не выпадковыя атакі, а спробы паразіць элементы памежнай інфраструктуры, прыкрываючыся нібыта выпадковымі залётамі. То бок таксама накінуў такі масток да магчымай эскалацыі адносінаў з Украінай, улічваючы все апошнія тыдні, як падагравалася сітуацыя вакол магчымага удзелу Беларусі ў правакацыях супраць той жа самай Украіны і супраць еўрапейскіх краін, што мы часткова і пабачылі падчас гэтых ядравых вучэнняў. Ці вось гэты візіт і змена палітыкі Кіева датычна Беларусі з падтрымкай дэмакратычных сілаў, як адаб'ецца на бяспецы Беларусі, так, на тым, што Масква, магчыма, захоча больш інтэнсіўна, актыўна выкарыстоўваць нашу краіну для тых жа самых правакацый з нашымі суседзямі? Гэта важливае пытанне. Разумееце, я бы разглядаў пытанне заяву Вальфовича не ў кантэксце візіта Ціхановскай. То бок гэта зусім іншае пытанне, оно звязана з тым, што Масква паказвае жаданне эскалаваць. Да? То вось усе гэтыя заявы пасля удару па Старабельску і папярэднія пасля падзення дронаў у Прыбалтыцы, у балтыйскіх краінах, прабачце, паказвае, што Масква пакуль рытарычна эскалуе, паказвае, што калі, в прынцыпе, Еўропа не перастане дапамагаць Украіне, то яна стане наступнай цэлю расійскай арміі. То бок тут беларуская армія падыграе. І, адпаведна, што датычна беларускай внешняй палітыкі, то тут пытанне таксама даволі простое. Лукашенко заўсёды так рабіў. І он паказвае, што калі вы не пагаджаеце на мае умовы, то я тады буду, як кажуць, на вас ціснуць. І вось зараз, опять же, вы все гэтыя арешнікі, ядравая зброя, там выкарыстанне, гэта ўсё ў гэтую калітку, усе на захадзе гэта добра разумеюць, но ніхто размаўляць не будзе. То бок, які там Ражанков можа расказваць усе гэтыя свае фантазіі сколькі заўгодна, але адзінае, з чым Макрон тэлефанаваў Лукашенку, гэта папярэдзіць о наступствах. І як бы вось Лукашенко все казаў, што у яго там нейкая кнопка есть. Вот у Макрона яна є. І он паказвае, што калі Беларусь стане пагрозай для Еўропы, адказ будзе адпаведны. На жаль, гэта вельмі, я думаю, гэта была вельмі цяжкая размова. Сёння мы уже крышачку згадалі дачыненне Лукашэнкі з ЗША. Таксама Літва пацвердзіла, што пра перамовы з Вашынгтонам наконт транзіту калійных угнаенняў Беларусь калію праз сваю тэрыторыю, што была такая размова са Злучанымі Штатамі. А інфармацыя, што Дзярждэпартамент ЗША звяртаўся да 3 краін, Вільні, Варшавы і Кіева, яшчэ да афіцыйнага візіту Святланы Ціхановскай ва Украіну, была таксама раней. У чым, на вашу думку, логіка Вашынгтона? Ці таксама тут Злучаныя Штаты спрабуюць адцягнуць хаця б эканамічна неяк Лукашэнку ад Расіі у той момант, пакуль спрыяльныя умовы для гэтага ствараюцца? Адцягваць ніхто ў Вашынгтоне ад Масквы Лукашэнку не збіраецца. Калі Трамп пагаджаўся у Анкориджы і пазней на расійскую мову, в прынцыпе, датычна Украіны, то пра Беларусь ён ўжо даўно Беларусь прадаў 2 разы, там уже Пуцін нават не разлічвае на тое, што Беларусь пры Лукашэнке выйдзе, яго гэта і не цікавіць, я думаю, асабліва. Якія інтарэсы? Я не ведаю, што менавіта там Дзярждэп даслаў, якія краіны. Гэта, разумееце, есть розныя ўзроўні. Калі гэта Рубіо робіць, гэта адно. Калі там нейкія там трэці сакратар, і адпаведна, што ён там піша, гэта зусім іншае. Тут я бачу зусім простую рэч. Немагчыма. Вось калі яны чакаюць, што Украіна будзе лабіяваць беларускі калій, немагчыма. Немагчыма сняць еўрапейскія санкцыі. То бок гэта ці не прафесіяналізм, не кампетэнтнасць, ці
нешта іншае, але ж ці проста, ну, вядома, ось такое найбольш рацыянальнае, што яны чакаюць, што вайна ў затоцы персідскай будзе доўгі час, патрэбны ўгнаенне, ну, можа, Беларусь дапаможа, але ж, опять же, гэта немагчыма. Таму я бы занадта не глядзеў на все гэта. На жаль, амерыканскі трек таксама далёка не зайшоў. Гэта все роўна, гэты дыялог, ён можа ў такіх умовах дліцца не ведаю колькі, і ні да чого новага не прывесці для беларускага рэжыма. Вось уласна у мяне пытанне было да вас у сувязі з гэтым. Ці не у такім разе вось такая большая актыўнасць Еўропы, так, звонок Макрона, такая большая салідарнасць, так, і прынцыповасць Еўропы не прагнулася, так, яна пад гэтым ціскам, і цяпер мы бачым Кіеў, ці у выніку не ставіцца на паўзу, на стоп, вось агулам гэты працэс перамоваў паміж Вашынгтонам і Менскам, і адпаведна ставіцца на паўзу вызвалення палітвязняў беларускіх, што для нас таксама вельмі важна. І як вы цяпер ацэньваеце, да, вось гэты дыялог, і ці тое, што Джон Кол так і не прыехаў, а што чакалася ягоны візіт у Менск, натуральна, это можа быць звязана з гэтымі ядравымі вучэннямі, так, падчас эскалацыі не прыязджаць, не той час. Але ваш прагноз датычны, ён прыедзе, вязні чарговы раунд адбудзецца па вызваленню? Я лічу, што, у прынцыпе, я б нават сказаў так, перамоваў-то і няма. Перамовы, яны все ж такі гэта дыпламатычныя, гэта трохі іншая рэч. А то, што дыялог нейкі такі вось ідзе, я б сказал, нават больш нефармальны. Это, разумееце, я думаю, все ж таки ён працягнецца. То бок, і Мінск все ж таки зацікаўлены, і Мінск все ж таки будзе нешта прапаноўваць, бо ў іх гэта адзіная, як кажуць, саломінка. Па іншым усіх напрамках у них все заглохло, і нічога немагчыма зрабіць. Таму адзінае выйсце для них — гэта яшчэ раз запрасіць Колу, яшчэ раз пытацца згуляць у тую ж гульню. Вынік якой нам вядомы. Чи прыедзе Кол, я думаю, все ж таки хутчэй за ўсё прыедзе, бо і амерыканцы, я думаю, хоць і ўжо губляюць, я думаю, інтарэс у нейкім сэнсе, ўсё роўна будуць, пакуль з Мінска будуць дасылаць сігналы, будуць все ж таки в нейкім сэнсе даязджаць да Мінска. І вже наприкінці нашої розмови хотілося б вернутися до візиту Світлани Тихановської в Україну. Перед тим, як туди поїхати, у інтерв'ю вона розповіла, що вельми важливо продумати їй, чим Білорусь може допомогти Україні, з чим вона може туди приїхати. І сьогодні ми почули конкретні пропанови. Це були пропанови і по вже у вольній, свободній Білорусі, коли така буде. Це були пропанови допомогти з відбудовою України, пропанови по реабілітації, размінаванні, дзяліцца IT-спецыялістамі, але што самае важнае, гэта абяцанне больш за 1000 кіламетраў супольнай мяжы, якая будзе бяспечнай. Вось, на вашу думку, гэта таксама больш такія пакуль сімвалічныя прапановы, заявы, ці ўсё ж такі Кіеў рэальна можа разлічваць на удзел беларусаў, дэмакратычных беларусаў, калі дойдзе да транзіту ўлады ў Беларусі, ці Кіеў на гэта разлічвае і робіць стаўку? Я думаю, в Киеве разумеюць, что Светлана Тихановская, не ніхто з беларускага палітычнай эміграцыі да ўлады ў Беларусі не прыйдзе. Ну, это немагчыма. Мы не ведаем, хто пасля Лукашэнкі прыйдзе да ўлады ў Беларусі, але гэта пытанне не сённяшняе, не заўтрашняе. Я думаю, таму гэтая заява сімвалічная. Я б казаў нават так, што адзінае для Украины, что найбольш важливое, что может зрабіць Беларусь для Украины, это уступить у Европейский звяз разом с Украиной. Это будет адзіная гарантия того, что Беларусь ніколі не выкарыстаюць яшчэ раз супраць Украины ці нейкай іншай краіны навокал. Таму еўрапейская Беларусь — гэта адзіны шлях як захавання незалежнасці Беларусі, так і бяспекі і росквіту ў рэгіёне. І гэта тое, над чым і Светлана Тихановская, і ўсе іншыя, ўсе мы разам павінны працаваць. І ці сустрэча Світланы Тихановскай у Києві паўплывае на будучыя перамовы Джона Коула з Лукашенком? Да, я думаю, паўплывае. Все ж таки, разумееце, Украіна мае вялікі капітал у Європі. Все ж таки, все добре розуміють, що Україна зробила для всіх.
за гэтыя гады і колькі яна яшчэ зробіць. Таму той факт, што калі там нейкія еўрапейскія брусельскія палітыкі пачалі хістацца і думаць, а можа там таксама патэлефанаваць Лукашэнке, то вось тое, што зрабіла Украіна зараз, яна паўплывае на ўсіх заходніх палітыкаў. Таму размова будзе ўжо ісці трохі з іншым акцэнтам, з іншым націскам. З націскам на ціск на Лукашэнку. Ну што ж, дзякую вам вялікі за вашу экспертную ацэнку. Рыгор Ніжнікаў, палітолог з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў, быў госцем студыі Белсата. Мы ідзем далей. А цяпер пра жыццё рэгіёнаў у нашай сталай рубрыцы, якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыя. У Журовічах мясцовыя жыхары б'юць трывогу праз новы ўчастак дарогі на вуліцы Салтана. Пасля таго, як раварыст на вялікай хуткасці ўрэзаўся ў плот прыватнага дому, людзі загаварылі пра небяспечны спуск і рэзкі паварот. Улады праблему прызналі, але перабудовы дарогі не абяцаюць. 150 метраў спуску і амаль без шансаў на памылку. Менавіта на гэтым участку ў Жыровічах раварыст не справіўся з кіраваннем і ўляцеў у плот прыватнага дому. Паводле мясцовых жыхароў, ад сур'ёзнай трагедыі чалавека ўратавалі сантыметры. Побач стаяў бетонны слуп. Асноўная прэтэнзія людзей не толькі да хуткасці, але і геаметрыі дарогі. Спуск заканчваецца рэзкім паваротам пад 90 градусаў, а ахоўных агароджаў на ўчастку няма. Праверыўшы сітуацыю ў сонімскім райвыканкаме, паведамілі, праблемны ўчастак вывучылі супрацоўнікі ДАІ. Цяпер улады плануюць усталяваць дадатковыя дарожныя знакі і адбойныя агароджы, каб зрабіць рух больш бяспечным. Ну і свята, якое павінна дарыць эмоцыі, выклікала хвалю абурэння ў сацыяльных сетках. Жыхарка Браслава паскардзілася на высокія цэны на фестывалі «Браслаўскія зарніцы». Паводле жанчыны, дзіцячыя атракцыёны і нават звычайныя забавы аказаліся недаступныя шмат якім сем'ям. Відэа жанчыны хутка набрала папулярнасць, а ў каментарах людзі пачалі дзяліцца ўласнымі падлікамі пасля паходу на свята. Но цены нас шокировали. 15 рублей, 15 минут, например, попрыгать на батуте. Я мама 3 детей, и мне, получается, все нужно умножить на 3. Захотел покататься на карусельке, 15 рублей. На 3. Чтобы даже просто в лотерею сыграть. Я понимаю, может, эти цены сделаны для каких-то туристов, потому что у нас туристический город. Но, блин, мы живем в этом городе, и у нас некуда отвезти детей. И такие ценники... Да, конечно, ответственность моя, что столько детей, но все равно это бешеные цены, даже если у тебя один ребенок, это много. І гісторыя пра ручнога бусла з беларускай вёскі нечакана сталася гітом соцсетак. Птушка на імя Буся штодня прылятае да людзей, стукае дзюбай у браму і чакае пачастункаў. Файнае імя Буся. Карыстальнікаў інтэрнэту кранулі не толькі паводзіны Бусі, але і атмасфера сапраўднай чалавечай цеплыні, якая ўсё яшчэ жыве ў беларускіх дварах. Усё пачалося з невялікага допісу ў трэц. Дзяўчына расказала, як ейныя бацькі пасябравалі з птушкаю. Бусю прылятае проста ў двор, ходзіць каля дому і нават адгукаецца на імя Буся. Асабліва ён палюбіў гаспадара рыбака, які аднойчы падзяліўся свежым уловам. Гісторыя хутка разышлася па соцсеткам, але разам з захапленнем прагучалі і папярэджанні спецыялістаў. Пастаяннае кармленне можа быць небяспечным для дзікіх птушак. Буслы прывыкаюць да чалавека і могуць не паляцець у вырай, а беларускія зімы для іх небяспечныя. Ну і адметна, што ў працяг гэтай навіны ў трэц людзі пачалі пісаць, што ў нас не горш, і выкладаць гісторыі са сваімі бусламі, якія прылятаюць да іх на падворкі. Ну а што калі і застанецца на зіму дзе-небудзь у хляве, няхай бы жыў, хаця, канешне, свабода і на поўдзень хто б не хацеў узімку паехаць. Подводим вынікі нашай апытанкі, которые мы сёння стварылі ў чаце трансляцыі. Нагадаю, мы пыталіся пра тое, як пакараюць Дмітрыя Лукашенка за экстрэмісцкую падпіску. Нашыя калегі з расследавальніцкага бюро медыя выявілі той факт, што вось адзін з сыноў Лукашэнкі мае падпіску на экстрэмісцкія медыя, беларускія незалежныя медыі. Ну і натуральным чынам, асноўны, канешне, у нас пераможца, 69% аўдыторыі, лічыць, што ніяк не будзе пакараны, ну але дастойнае другое месца атрымае варыянт
на дэвайсы Дмітрию Лукашенко ўстаўляюць бацькаўскі кантроль, не бацькоўскі. Перападзе ад бацькі, так гучыць гэты варыянт. Гэта трэці наш прызёр. Ну, на гэтым, бадай што ўсё ў нашай студыі Белсат. Дзякуй вялікі спадарству за вашу увагу, за лайкі і каментары.